Усім прывітанне і вітаем на нашым сённяшнім тлумачэнні. Сёння мы збіраемся расшыфраваць бадай адны з самых незразумелых абрэвіятур у свеце кантролю якасці на выватворцы. Ведаеце, практычна кожны спецыяліст або інжынер, які працуе з металамі, хоць разды сутыкаўся з гэтымі літарамі на чарцяжах. Але давайце будзем шчырымі. Далёка не ўсе дакладна разумеюць, што менавіта за імі хаваецца і чаму гэта літаральна пытанне бяспекі. Дык вось, давайте адразу перайдзем до справы. Хачу задаць вам адно цікавае пытанне, якое адразу включыць ваша інжынернае мысленне. Ці з'яўляецца паказчык у 200 HB дакладна тым жа самым, што і 200 HBW? Ну, на першы погляд можа здацца, што розніца тут усяго толькі ў адной літары, так? Але на практыцы, паверце, за гэтай адной маленькай літарай стаіць цэлая эвалюцыя ў сучасным матэрыялазнаўстве. Каб ва ўсім гэтым разабрацца, давайте хутка пройдземся па нашым сённяшнім плане. Спачатку мы зірнем на гісторыю самога тэсту, потым разбяром старыя метады, усе гэтыя HB, BHN, HBS. Далей пагаворым пра сучасны стандарт HBW. Зробім іх прямое параўнанне, абмяркуем, як правільна пісаць правадачы і, нарэшце, паглядзім на прымяненне ў рэальнай прамысловнасці. Абяцаю, да канца гэтага тлумачэння ўся блытаніна проста знікне. Што ж, пачнём з першага раздзела гісторыі тэсту па Брынелю. Гэта сапраўды ўражае. Вы толькі ўявіце. Тэст, які быў вынайдзены шведскім інжынерам яшчэ ў далёкім 1900 годзе, да гэтага часу з'яўляецца асновай, літаральна хрыбтом сучаснай аэракасмічнай і чыгуначнай вытворчасці. Ідэя геніяльна простая. Мы уціскаем шарик у паверхню метала з пэўнай сілай, а потым па памеры адбітка вылічваем яго твёрдасць. І калі ў сярэдзіне 20-го стагоддзя усе карысталіся звычайнымі сталёвымі шарикамі, то бліжэй да нашага часу прамысловасць зразумела, што патрэбен больш трывалы матэрыял – карбід вальфраму. Сёння ўсё гэта эвалюцыянавала ў глобальны, вельмі строгі стандарт HBW па сістэмах ISO і ASTM. Пераходзім да другога раздзела. Давайце зернем на старыя метады HB, BHN і HBS. Пачнём з HB. Гэта расшыфроўваецца вельмі проста «твёрдасць па Брынелю». Па сутнасці, гэта такі вельмі агульны парасаністы тэрмін. Вы часта ўбачыце яго ў старых тэхнічных дакументах. Ён кажа нам толькі пра адно. Тут выкарыстоўваўся метад Брынеля. І ўсё. Але тут не хапае крытычна важнай дэталі. Напрыклад, калі вы бачыце 220 HB, вы ні за што не здагадаецеся, з якога менавіта матэрыялу быў зроблены інструмент, так званы индентер, якім ціснулі на метал. Аналагічная гісторыя складваецца і з абрэвіатурай BHN, што азначае лік твёрдасці па Брынелю. Гэта проста лічба і нічога больш. То бок, калі вы сустракаеце ў дакументацыі нешта накшталт 235 BHN, вы атрымліваеце толькі лікавыя значэнні твёрдасці. З чаго быў зроблены той шарик-індэнтер, застаецца поўнай таямніцай. І пагадзіцеся, для дакладнага кантроля якасці гэта проста недапушчальна. А вось тут пачынаецца самае цікавае. Звярніце ўвагу на літару S у канцы абрэвіатуры HBS. Яна нарэшце дае нам хоць нейкі кантэкст. HBS дакладна паказвае, што тэст праводзіўся з выкарыстаннем менавіта сталёвага шарыка, бо S – гэта ад англійскага слова «стіл», то бок сталь. Згодзін, гэта ўжо значна больш карысная інфармацыя. Але і тут ёсць свая велізарная пастка. Сталёвы шарик далёка не ідэальны. Так ён выдатна працуе для мягкіх матэрыялаў, такіх як латунь, медзь, мягкая сталь ці чыгун. Але што будзе, калі нам спатрэбіцца праверыць нешта сапраўды твёрдае? Калі твёрдасць дэталей перавышае адзнаку прыкладна ў 450 адзінак, пачынаецца сапраўдны кашмар. Мягкі сталёвы шарик ад моцнага ціску пачынае дэфармавацца сам. Уявіце, што вы спрабуеце праверыць твёрдасць алмаза кавалкам звычайнай крэйды. Гэта абсалютна скажае ўсе вынікі і проста знішчае ўвесь кантроль якасці. У рэальнай вытворчасці такая памылка магла бы прывесці да сапраўднай катастрофы. І тут на сцэну выходзіць наш трэці раздзел. Сучасны стандарт і наш выратавальнік HBW. Ось ён, сучасны стандарт вымярэнняў ва ўсёй сваёй красе. Літара W тут – гэта хімічны сімвал вальфраму. Яна азначае тангстэн-карбайд, то бишь карбід вальфраму. Гэта матэрыял, які валодае проста неймавернай трываласцю.
Ён настолькі цвёрды, што яго прымяненне літаральна здзейсніла рэвалюцыю ў вымярэнні цвёрдасці і цалкам перавянула нашы ўяўленні аб дакладнасці тэстаў на вытварчасці. Дык вось, самы важны момант тут заключаецца ў тым, што шарик з карбіду вальфраму навогул не дэфармуецца нават пад экстрэмальна высокім ціскам. Ён амаль не знашваецца. Гэта дае нам надзвычайна высокую паўтаральнасць вынікаў і бездакорную дакладнасць. Менавіта таму сёння выкарыстанне HBV гарантуе надзейныя вынікі для самых крытычна важных дэталяў. Зараз гэта бясспрэчны адзінаправільны стандарт для адпаведнасці сучасным строгім нормам ISO і ASTM. Раздзел 4. Давайце зробім прямое параўнанне гэтых метадаў, каб канчаткова ўсё раскласці па палічках. Калі мы паглядзім на гэтыя два старыя варыянты разам, становіцца бачна ўсе іх недасканаласць. З аднаго боку HB. Як мы ўжо ведаем, гэта проста агульны сімвал метаду. З іншага BHN, які дае толькі лічбу выніку. Звярніце ўвагу, нягледзячы на тое, які з гэтых старых паняццяў напісаны ў дакуменце, ніводнае з іх не кажа інжынеру пра самае галоўнае, які менавіта матэрыял уціскаўся ў метал. Яны пакідаюць гіганцкую шчыліну для памылак. І калі мы параўнаем іх наўпрост, становіцца цалкам зразумела, чаму карбід вальфраму трыумфальна выцісніў сталь з усіх сучасных завадскіх цэхаў. Самі паглядзіце. Стары метад са сталевым шарыкам HBS мае жорсткі ліміт цвёрдасці да 450 адзінак і вельмі хутка зношваецца. А цяпер зірніце на HBW. Дзякуючы карбіду вальфраму, ён ідэальна працуе нават з самымі цвёрдымі металамі. Знос практычна нулявы. HBS назаўжды застаўся ў мінулым стагоддзі, а HBW – гэта наш сучасны, надзёжны, глобальны стандарт. Пераходзім да 5-го раздзела. Як жа ўсё это правільна афармляць у сучасных справадачах? Вось тут мы маем выдатны кантраст, які літаральна паказвае прорву паміж мінулым і сучаснасцю. З аднаго боку мы бачым стары падход, які лёгка сустрэць на пажоўклым чарцяжы 50гадовай даўніны, нешта накшталт 220 BHN ці 180 HBS. А з іншага боку тое, як гэта робіцца цяпер. Сучасны, цалкам адпаведны стандартам запіс 220 HBV 10/3000. Ніякіх сумневняў, усё максімальна празрыста. Давайте хуценька разберем этой сучасный формат, каб вы дакладна разумелі кожную лічбу. 220 – гэта, уласна, сам вынік, наша вымераная цвёрдасць. HBW гучна і ясна заяўляе, мы выкарыстоўвалі індэнтар з карбіду вальфраму. Наступная лічба, 10, паказвае нам дыаметр гэтага самага шарака ў міліметрах. І нарэшце 3000 – гэта прыкладзеная сіла ў кілаграм-сілах. Вось ён, ідэальны падрабязны запіс. Ён цалком выключае нават найменшую здагадку для інспектара па якасці, што ў сваю чаргу эканоміць час і грошы. Ну і апошні 6-ы раздзел нашага тлумачэння – прымяненне ў галіне, дзе гэта ўсё працуе ў рэальным жыцці. Ад велізарных колавых пар на хуткасным цягніку да звычайных перадач у вашым аўтамабілі гэты метад тэставання літаральна трымае на сабе ўсю цяжкую вытворчасць. Аўтамабільная прамысловасць выкарыстоўвае яго кожны дзень, каб правяраць каленчатыя валы і тармазныя барабаны, рэчы, якія наўпрост адказваюць за нашу з вамі бяспеку. Цяжкае машынабудаванне абіраецца на яго пры стварэнні магутных кранаў і прэсаў. Чыгунка спадзяецца на гэтыя тэсты для бяспекі асноўных осяў і шчэпак. Без перабольшання, без гэтага маленькага шаріка з карбіду вальфраму наша сучасная інфраструктура проста не магла б існаваць. Падводзячы вынік гэтага сапраўды захапляльнага эвалюцыйнага шляху, я хачу яшчэ раз падкрэсліць адну надзвычайна важную думку. HBW сёння гэта паўсюдна прызнаны самы дакладны і бескампрамісны стандарт для тэставання цвёрдасці па Брюнелю. Гэта ўжо даўно не проста нейкія там абстрактныя лічбы на папере. Гэта рэальная фізічная гарантія бяспекі і найвышэйшай якасці на заводах па ўсім свеце. І напрыканцы хачу пакінуць вас з адным пытаннем для роздуму. Калі наступным разам на заводскім цэху хтасьці возьме ў рукі справадачу аб якасці, чым будзе тып інструмента індэнтара? Нейкай незразумелай таямніцай з далёкага мінулага, ці ўсё ж дакладнай, бездакорнай навукай?
Менавіта патрабаванне такіх строгіх, дакладных стандартаў справадачнасці – гэта тое, што кожны дзень рухае ўсю інжынерыю наперад і робіць наш свет больш бяспечным. Вялікі дзякуй, што былі з намі сёння. Спадзяюся, цяпер усе гэтыя загадковыя абрэвіатуры стануць для вас такімі ж зразумелымі, як і прачытаная кніга.